Косберг спрацаваў. Гэтыя словы прагучалі падчас першага палёту Юрыя Гагарына ў космас амаль адразу пасля легендарнага «Паехалі». Але хто такі Косберг? Амаль увесь Савецкі Саюз пачуў прозвішча чалавека, якога нельга было называць, бо ён быў засакрэчаным канструктарам. І гэты чалавек ураджэнец Слуцка Семён Косберг, без якога Гагарын дакладна не паляцеў бы ў космас. Семён Косберг нарадзіўся ў 1903 годзе. Ён рос у небагатай сям'і, працаваў кузнецом, але здолеў стаць адным з найлепшых інжынераў СССР. Спачатку ён займаўся авіяцыйнымі рухавікамі, а пасля ўзначаліў канструктарскае бюро, якое распрацоўвала рухавікі для ракет. У тым ліку і для Восток-1. Каб гэты карабель выйшаў на патрэбную арбіту, павінна была бездакорна спрацаваць трэцяя ступень ракеты. За яе рухавік і адказваў Семён Косберг. Як вы зразумелі, усё атрымалася, але за прозвішча ураджэнца Слуцка ў эфіры Гагарын ледзь не атрымаў вырак. Але толькі ўявіце ўплыў Косберга на касманаўтыку таго часу. Проста невялічкі фан-факт. У Каралёва быў пропуск на Байконур пад нумарам 1, у Косберга пад нумарам 2. Але, як часта гэта бывае, імя і прозвішча Косберга хутка забыліся. Па-першае, хопіць і Гагарына, па-другое, не будзем забываць пра яўрэйскія корні Косберга, а ўсе мы ведаем, як у СССР ставіліся да яўрэяў. Ну а ваша падабаешка, каментар дапамогуць зрабіць так, каб пра Семёна Косберга і іншых выбітных беларусаў даведалася як мага болей народу, бо гэта сапраўды топ.